Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Як звычайна у гэты дзень і ў гэты час падзеі ў Беларусі і за яе межамі раз на 2 тыдні мы абмяркоўваем з маім выдатным госцем, былым дыпламатам, хаця кажу, што дыпламатаў як і як і ўсіх, да, ну скажем мягка так, як і ўсіх не бывае. Такім чынам кіраўнік агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалеўскі у нас у эфіры со сваім раз на 2 тыднёвым глядам падзеяў. Добрый день, спадар Валер. Добрый день, спадар Зміцер. Я так вот рассказываю, что мы сустракаемся з вами раз на 2 тыдні, но мінулую нашу сустрэчу мы з вами пропустили, прычым не по нашей вине, а по вашей, ну в сэнсе не вине, а так склаліся абставіны, что вы были у поездках, у вандроўках, прычым вельмі напружаны графік. Я вось зараз просто проглядаю: Вена, Берлин, Нью-Йорк, Вашингтон, Париж. Давайте, может быть, что там было. Гэта было таким агульная тэма, агульны маршрут, там агульная мэта, ці гэта былі розныя абсалютна нейкія там паездкі адна ад адной незалежныя? Што гэта было? Тэма была адна, і яна была вельмі спецыяльная. Гэта вызваленне палітычных зняволеных у Беларусі. І гэты тур, гэтыя паездкі, яны праходзілі ў асаблівым фармаце. Тут я супрацоўнічаў з Тацянай Хоміч і з Вольгай Гарбуновай. Менавіта як такая невялікая кааліцыя, створаная менавіта для вырашэння гэтай праблемы. Што мы сёння можам зрабіць у новых абставінах дзеля таго, каб дапамагчы вызваляць людзей у Беларусі. Новыя абставіны, змены кантэксту — гэта тое, што насамрэч уплывае на гэтую тэму. Мы бачым, што ўжо прайшло 6 хваляў вызвалення людзей, 6 груп людзей былі вызвалены, 178 чалавек агульнай лічбы. Няма на сённяшні дзень дакладных звестак пра тое, хто гэтыя людзі. Гэта інфармацыя паступае вельмі павольна, і звычайна прыходзіць яна праз такія напаўафіцыйныя каналы. Але тым не менш мы бачым, што ёсць пэўныя змены. Мы разглядаем гэта як акно магчымасцяў і думаем пра тое, што трэба зрабіць, ці што не варта рабіць падчас гэтага перыяду, каб як мага больш людзей выйшлі на свабоду. Калі казаць пра кантэкст, то трэба ўлічваць і набліжэнне выбараў у Беларусі, прэзідэнцкіх выбараў, якія, зразумела, на сённяшні дзень не адпавядаюць ніякім стандартам правядзення такіх выбараў, як дэмакратычных. Гэта, конечно, і кантэкст вайны, гэта і стан беларускай эканомікі, і ўздзеянне санкцый. Гэта таксама і палітычныя зрухі, абранне Дональда Трампа, урадавы крызіс у Германіі, фармаванне ўрадаў у Літве, еўрапейскай камісіі. То бок усё это стварае такія даволі складаныя абставіны, якія могуць у пэўным сэнсе спрыяць таму, каб было вызваленне людзей надалей. Таксама тут дадам яшчэ і вайну Расіі супраць Украіны і мірны працэс, які ўсё ніяк не пачнецца, але размовы пра гэта ёсць. Ну і таксама ёсць і даволі трывожныя прыкметы таго, што вайна можа працягнуцца надалей. Яна і перакідваецца ў Беларусь. Тым ці іншым чынам мы зараз бачым, што фактычна штодзённа залетаюць дроны у паветраную прастору Беларусі. Карацей, кантэкст даволі складаны, але наш прыярытэт ад 2020 года быў заўсёды вызваленне людзей, але трэба падтрымліваць гэты прыярытэт і практычнымі дзеяннямі. Адных дэкларацый недастаткова. Ну вот вы сказали такую фразу, что не варта рабіць у гэтай ситуации. Слухайте, ну здаецца, ужо Астапеня на гэтую тэму выказаў просто базу: не злаваць деда. Ці вы не згодны? Я думаю, што можна, конечно, казаць пра гэта і так, але можна таксама думаць і пра тое, якім чынам мы садзейнічаем гэтаму працэсу, ці дапамагаюць нейкія рэзкія заявы, часам неабдуманыя заявы, нерэалістычныя заявы, ці нейкія крокі практычныя, ці могуць яны садзейнічаць таму, каб людзі выходзілі. Калі мы кажам пра тое, што вызваленне людзей — гэта прыярытэт, то што мы можам зрабіць на гэтым шляху дзеля таго, каб
каб гэты прыярытэт сапраўды рэалізоўваўся. І калі мы называем гэта прыярытэтам, то ўсе астатнія задачы павінны быць падначаленыя менавіта выкананню гэта прыярытэта. Я думаю, што у сэнсе рыторыкі таксама важна было б паглядзець больш уважліва на некаторыя заявы. Напрыклад, мяне як прафесіянала ў міжнародных адносінах засмучае, калі я чую заявы пра звяржэнне рэжыма, змену рэжыма, ліквідацыю рэжыма. Гэта на сённяшні дзень не выглядае рэалістычна, гэта проста выстрал у неба. Ні беларусы да гэтага не гатовыя, ні маральна, ні палітычна, ні рэсурсна. Нашы замежныя партнёры таксама не ўспрымаюць такую рыторыку. Гэта тыя ўрокі, якія міжнародная супольнасць вынесла ўжо вельмі даўно. Звяржэнне рэжымаў гэта не тое, пра што думаюць замежныя палітыкі. Не тое, да чаго яны імкнуцца, бо ведаюць, што гэта вельмі дорага каштуе, патрабуе вельмі шмат палітычнай волі, і гэта вельмі часта заканчваецца правалам. Таму, калі я чую такія заявы, яны мне здаюцца проста беспадстаўнымі і часам нават безадказнымі. Гэтыя заявы вы чуеце з боку, ну я не ведаю, там актывістаў, такіх радыкалаў, ці з боку менавіта нейкіх структур дэмакратычных сілаў? Палітычных структур. Валер, давайте ўсё ж таки тады канкрэтна. Ну я не чуў, каб вот такія заявы, там звяржэнне рэжыма, там ці што, ну как бы у такім радыкальным кантэксце там гаварыла, ну скажем, Ціхановская. Ці я памыляюся? Ну, я паглядзеў паведамленні з апошніх паездак. Это тычыцца не толькі Святланы Ціхановская, а некаторых іншых прадстаўнікоў палітычных структур. Я б не казаў пра гэта, калі б гэта не было. Насамрэч гэта прысутнічае, і на мой погляд яно таксама можа ствараць такое пачуццё пагрозы. Яна штучная, гэтая пагроза, бо яе не існуе, таму што няма рэсурсаў, няма волі, няма і жадання у беларусаў ісці гэтым шляхам, бо ўсё ж такі ў 2020 годзе мы пастанавілі сабе, што да зменаў у Беларусі мы прыйдзем праз дыялог. І гэта павінна быць такой магістралю, па якой мы хацелі бы ісці. Это тое, да чаго гатовыя Беларусі. Это тое, як мы бачым вырашэнне крызісу ў Беларусі. Калі прыносіць такія досыць, скажем так, адступленні, такія формы, якія з'яўляюцца адступленнем ад гэтай магістральнай лініі, то мне здаецца, яно просто пачынае змешваць тыя стратэгіі, тыя падыходы, якія мы можам ужываць на гэтым шляху. Але самае галоўнае это тое, што у нас на сённяшні дзень няма ні рэсурсаў, ні гатоўнасці, ні падтрымкі для такой дзейнасці. Але можа быць у дадзенай сітуацыі, калі вайна на парозе, у тым ліку і Еўропы стаіць, калі гучаць пастаянныя пагрозы, там, а мы вам тут зараз арэшнікам, там ці яшчэ якім-небудзь, я не ведаю, там настойкай баярышніка там лупанём, то можа быць і акурат такі такая тэма, што гэтыя рэжымы, што пуцінскі, што лукашэнкаўскі, па-іншаму, ну вот как-то з імі размовы не атрымліваецца весці. А ўсё ж такі гэта розныя рэжымы, розныя краіны. І калі мы гаворым пра такія складаныя праблемы, то важна паказваць не толькі рашучасць, але абгрунтаванасць нашых прапаноў, нашых дзеянняў. Трэба таксама трымаць галаву халоднай, не паддавацца такім часам, ну, крайнім нейкім падыходам, нейкім гістарычным заявам. Калі мы хочам займацца вырашэннем складаных спраў, то да іх трэба ставіцца сур'ёзна і адказна. Вы агучылі такую лічбу. Сапраўды, паводле афіцыйнай інфармацыі, за гэтыя 6 хвалей памілаванняў на волю выйшла 178 чалавек. У той же час па падліках праваабаронцаў былі затрыманы і асуджаныя таксама на тэрміны 360 чалавек. Гэта лічба вот для вас мае значэнне нейкае? Так. Вы ўлічваеце? Так, безумоўна, мае значэнне. Тут варта адзначыць, што тыя людзі, якія былі прысуджаны да крымінальных тэрмінаў за гэты час, все ж таки яны былі арыштаваныя раней.
это тыя людзі, якія звесткі па якіх з'явіліся толькі сёння. І гэта значыць, што тыя арышты, якія адбыліся на працягу гэтых месяцаў, мы будзем больш пэўныя пра тое, якім чынам рэжым іх рэпрэсуе толькі праз некалькі месяцаў, адпаведна. І тут, канешне, таксама не дастае даных, не дастае статыстыкі, немагчыма прааналізаваць гэта і сказаць, што карціна выглядае менавіта вось так, і мы упэўненыя ў тым, што сапраўды гэта адпавядае рэчаіснасці. Таму я таксама быў тут асцярожны ў тым, як мы аналізуем даныя, якія прыходзяць ад праваабаронцаў. Канешне, спыненне рэпрэсіі гэта таксама задача, але мы разумеем, што на сённяшні дзень ужо 4 гады і больш 5-й год у Беларусі адбываюцца рэпрэсіі, масавыя рэпрэсіі. Гэта стала часткай ландшафту. Гэта тое, што адбываецца, і пакуль не бачна прыкметаў, каб гэты працэс спыніўся. Але калі мы аддзяляем гэтае пытанне і кажам, вось наша сітуацыя, вось наш кантэкст, гэта тое, з чым жывуць беларусы, і на гэтым фоне аддзяляем пытанне вызвалення палітычных зняволеных, то мы бачым значную змену сітуацыі, бачым, што людзей адпускаюць ад ліпеня гэтага года, і гэты працэс працягваецца, і на сённяшні дзень вельмі важна зрабіць усё для таго, каб ён не спыняўся, каб як мага больш людзей выйшла на волю. Ніхто не ведае, якім чынам, як пройдуць выбары, як пройдзе дзень галасавання, як будзе рэагаваць на гэты дзень Александр Лукашенко, ці зможа ён знайсці ў сабе сілы спыніць рэпрэсію ўвогуле ў Беларусі пасля таго, як спыніцца гэтая кампанія. Вы ў гэта верыце? Хацелася б верыць, конечно, мы все... Добра, калі пралічваць ўсё ж таки не верай карыстацца, а вы ж ўсё ж таки дыпламат, вы дасведчаны чалавек. Вот пралічваючы, можна на гэта разлічваць? Вельмі шмат фактараў будзе на гэта ўплываць. Конечно, ёсць мае пажаданні, ёсць моя вера і надзея на тое, што сітуацыя ў Беларусі будзе паляпшацца, але мы бачым таксама і разгон на сённяшні дзень інтэграцыйных працэсаў, так званых інтэграцыйных працэсаў паміж Беларусю і Расіяй. Фактычна гэта вядзе да падначалення Беларусі, да стварэння пратэктарату з Беларусі пад кантролем Расіі. Адначасова мы бачым падрыхтоўку да прыхода новай адміністрацыі Злучаных Штатаў. Лукашенко таксама прасігналізаваў, што ён разглядае гэта як важную падзею, як важную змену у гэтым кантэксце. Мы не ведаем, як пройдзе сам дзень галасавання, ці будуць нейкія ўзрушэнні, ці штосьці адбудзецца такое экстраардынарнае, але яно таксама можа паўплываць пэўным чынам на паводзіны Лукашенко. Мы разумеем таксама, што расіяне на сённяшні дзень, знаходзячыся ў Беларусі, маюць магчымасці для правакацый, маюць магчымасці нейкім чынам маніпуляваць сітуацыяй, маніпуляваць і самім Лукашенкам. І таму на сённяшні дзень нельга больш ці менш упэўнена казаць пра тое, што выбары пройдуць вось так, і такім чынам памяняецца паводзіны Лукашенка. Але калі казаць ужо пра тое, што гэта азначае для краіны, і працяг рэпрэсіі, і працяг вось такіх працэсаў павелічэння кантролю Расіі над нашай краінай, то, конечно, это ўсё ідзе на шкоду і грамадству, і нашай дзяржаўнасці. Я нагадаю, что у нас у эфиры Валерий Ковалевский, что такі регулярны раз на 2 тыдні эфир, які мы ладзім со спадаром Валерыем, кіраўніком агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Так что, калі ласка, заходзьте, подписывайтесь на социальные сетки агентства. Дарэчы, штосьці я сёння пакуль не бачу у каментарах нікога з агентства, каб неяк маральна падтрымлівалі, давалі адказ тым, хто спрабуе накінуць на вас штосьці там, і увогуле свае, можа быць, пытанні задаваць. Але думаю, что люди просто працуюць і падалучацца. Таким чынам подписывайтесь на социальные сетки агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. І не забывайтеся про YouTube канал Еўрарады, ставьте свои падабайки, подписывайтесь, расширывайте, калі для вас гэта бяспечна. Нам важно, каб як мага большая колькасць людзей послухала, поглядела і подумала над тымі тэмамі, якія мы узнімаем. Таксама я тут занатоўваў за вами асобныя цікавыя фразы. Вы, кажучы про тое, что чаму вы зараз вельмі актыўна уключыліся ў гэтую
про лабіраванне гэтай тэмы вызвалення палітвязняў сказалі новыя абставіны. На гэтым тыдні на гэтыя выходныя выйшаў чарговы выпуск YouTube праграмы наших калег, і Шрайбман там таксама разважаючы на гэтую тэму сказаў такую фразу, якую я таксама для сябе пазначыў: пачаўся робкі працэс. Што вы маеце на ўвазе над тым, што новыя абставіны, якія працэсы вы тут робкія, не робкія ў гэтым пытанні бачыце? Новыя абставіны — это тое, што я пералічыў. Гэта вайна, гэта выбары, гэта мірны працэс, гэта змена палітычнага ландшафту, прыход новых людзей у палітыку, як Трамп, напрыклад. І той працэс, які, я так думаю, што Артём Шрайбман гаворыць пра які, это менавіта вызваленне людзей. Гэта пэўныя змены ў рыторыцы. Гэта тое, што Лукашенко гаворыць пра адмену санкцый у абмен на вызваленне палітычных зняволеных. Гэта ўсё ж такі сустрэча Марыі Калеснікавай з бацькам у турме праз 600 дзён пасля таго, як ад яе чулі ў апошні раз. Штосьці 20 месяцаў без сувязі з людзьмі. Гэта сур'ёзны тэрмін, яго перапынення гэта важны. Таксама паказчык яго нельга ігнараваць, нельга казаць, што гэта нейкая выпадковасць. І ў гэтай сітуацыі мы думаем, якім чынам можна гэтыя робкія працэсы іх паціху развіваць, каб не даваць, каб яны зноў спыніліся. І ў гэтым сэнсе таксама тут варта падумаць пра тое, што такое санкцыі супраць рэжыма Лукашэнкі, якім чынам яны ўздзейнічаюць на сітуацыю, ці яны прывялі да пажаданага эфекту, ці ёсць магчымасць павялічыць гэтыя санкцыі і прывесці да таго эфекту, які ўжо будзе сапраўды адпавядаць чаканням. А гэта змена паводзінаў Лукашэнкі і яго рэжыма. На сённяшні дзень можна казаць упэўнена пра тое, што санкцыі былі эфектыўнымі, можна казаць пра тое, што яны дасягнулі пэўных мэтаў, але ці дасягнулі яны галоўнай мэты, гэта змена паводзінаў Лукашэнкі і яго рэжыма, пра гэта на сённяшні дзень казаць нельга. Тут трэба думаць, ці сапраўды гэтая размова пра тое, каб санкцыі нейкім чынам працаваць санкцыйным інструментам, ці гэта той самы час, каб заводзіць гэтую размову. Бо санкцыі як такія не з'яўляюцца мэтай, не з'яўляецца самамэтай ні заходніх дзяржаў, ні дэмакратычнага руху ад самага пачатку. Яны менавіта мелі на мэце змену паводзінаў. І вызваленне палітычных зняволеных у гэтым сэнсе можа быць той самай мэтай, якую мы можам дасягнуць. Калі мы разглядаем санкцыі як не сама мэту, а як інструмент уздзеяння на гэтую сітуацыю, на гэтую канкрэтную праблему. Я лічу, што гэта наш абавязак і наш маральны доўг думаць пра гэта менавіта з практычнага пункту гледжання, што у нас ёсць у руках пэўны інструмент, якім мы можам скарыстацца дзеля таго, каб вырашыць вельмі сур'ёзную праблему, якая закранае інтарэсы здароўя і жыццё сотен тысяч людзей, сотен і тысяч, нават тысяч людзей. Тут я нагадаю, што ад 2020 года адбылі свае тэрміны і выйшлі на волю 2300 чалавек. Прыкладна такая лічба. Яшчэ ў 2020-2021 годзе мы чулі заявы, казалася пра тое, што ніхто з тых людзей, якія зараз прыгаворваюцца да сваіх тэрмінаў, не адбудуць свае тэрміны цалкам. І тым не менш, ужо 2300 чалавек адбылі свае тэрміны цалкам, выйшлі на волю. Я думаю, кожны з іх у вельмі складаным стане, і ў маральным, псіхалагічным, і фінансавым плане. Арганізацыя жыцця цалкам памянялася. Тысячы людзей яшчэ застаюцца ў турмах. І мы таксама можам, канешне, працягваць казаць пра тое, што трэба стаяць да канца, нельга здавацца, але ніхто з нас, я думаю, не хоча называць канцом смерці людзей у турмах. Ніхто не кажа казаць, вы павінны там не здавацца. І калі трэба памерці за вялікую справу, за ўсіх за нас, здаецца, што там маральна нават такое казаць і слаць такія сігналы. Калі ў нас ёсць у руках інструмент, які мы можам скарыстацца дзеля вызвалення людзей, трэба гэтым інструментам карыстацца зараз. І ўсё ж таки вот вельмі тут важны вопрос. А ён сапраўды ёсць гэты інструмент? А вы маеце на ўвазе санкцыі? Не, я маю на ўвазе, вот калі у нас ёсць у руках інструмент для вызвалення людзей, то есть вот які у вас
Я разумею, что у захада можа быть санкцыі ёсць як інструмент, Да. а вот конкретно у вашай групы Ёсць інструмент, это наша пазіцыя, это наша аргументацыя, это тое, што мы можам даводзіць пра змену кантэкста. Важна не прапусціць гэтае акно магчымасцяў, важна не нашкодзіць гэтаму акну магчымасцяў, каб яно не закрылася раней за час, як мага больш людзей, каб выйшлі на волю. Таму у нас ёсць свае падыходы, ёсць свае аргументы, ёсць этычны бок у гэтай праблемы, пра які я ўжо казаў. І тут я адзначу, што для заходніх палітыкаў, для заходніх дыпламатаў гэта не з'яўляецца нейкім пустым гукам. Пытанне этыкі, пытанне маралі пры прыняцці рашэнняў. Магу нават сказаць, што калі я атрымліваў сваю магістарскую ступень у Джорджтаунскім універсітэце ў Вашынгтоне, у мяне быў асобны курс на гэтую тэму, які быў абавязковым. Этыка ў прыняцці рашэнняў у міжнародных адносінах, дзе мы разглядалі даволі складаныя кейсы пра тое, якім чынам мы павінны ўзважваць этыку і мараль пры прыняцці рашэнняў, якія могуць быць мець даволі сур'ёзныя наступствы, якія важныя для інтарэсаў тых ці іншых дзяржаў. Напрыклад, такая сітуацыя, пэўны час яшчэ пры Бараку Абаме былі даволі частыя аперацыі ударамі дронаў па тэрарыстах на Бліжнім Усходзе. І у самой адміністрацыі і у грамадскай прасторы была даволі актыўная дыскусія, наколькі гэта этычна біць па тэрарыстах, калі, па-перша, ты не ведаеш, што ў гэтай машыне, ці там ёсць людзі, якія не маюць дачынення да тэрарыстычнай дзейнасці, і што важней, знішчыць гэтага тэрарыста сёння разам з яго сям'ёй, ці дачакацца, ці даць яму магчымасць правесці сваю аперацыю, якая можа знішчыць жыцці дзесяткаў людзей. Вельмі складанае пытанне, і гэтыя адказы таксама ніколі не будуць простымі, і рашэнні гэтыя будуць цяжкімі са сваімі наступствамі. Але тут важна казаць пра тое, што этыка і мараль з'яўляецца удзельніцамі этих формул пры прыняцці рашэння. У адрозненне ад таго, што робіцца у нашых краях, у Беларусі, фактычна гэта ніколі не з'яўляецца нейкай тэмай для абмеркавання. Этыка, мараль, не, гэта дзесьці для філосафаў. Я пастаянна зараз чую, што калі казаць пра Трампа, пра тых людзей, якія там у яго адміністрацыі, гэтак далей, то для іх вось гэтыя ўсе пытанні там нейкія там гуманныя, вот это ўсе вязневы, гэтак далей, гэта как бы не вельмі іх цікавіць. Яны курс у Джорджтаунскім універсітэце не праходзілі? Я не пагаджуся з тым, што гэтае пытанне зусім ужо не цікавыя і не хвалююць гэтых людзей. Гэта прапісана як бы ў ментальнасці амерыканцаў. Яны думаюць пра гэта. У іх все ж такі іншы погляд на падзеі, яны ўлічваюць такія фактары. Хтосьці ў большай ступені, хтосьці ў меншай ступені. І так сапраўды Трамп вядомы тым, што ў яго падыход да знешняй палітыкі транзакцыйны. То бок, што мы можам разам зрабіць, якую выгоду я магу атрымаць ад тых ці іншых адносінаў ці сітуацый. У адрозненне ад каштоўнасных падыходаў да знешняй палітыкі, калі мы кажам пра тое, што гэта павінны быць альянсы, гэта павінны быць павага да інстытутаў, да правоў чалавека, да дэмакратыі, Трамп у гэтым сэнсе іншы. Але гэта не азначае, што тыя людзі, якія яго атачаюць, якія з'яўляюцца прафесіяналамі ў нацыянальнай бяспецы, у знешняй палітыцы, у палітычных працэсах увогуле, што для іх гэта пусты гук. Ну не, гэтыя людзі абавязкова будуць улічваць менавіта маральна-этычны бок. Я вот гэтую тэму, можа быть, троху закругляючы яе, ці там да завяршэння падыходзячы, бо хочацца іншае абмеркаваць. На мінулым тыдні, здаецца, у нас быў чарговая сустрэча тут у студыі з Паўлам Мусавым, і таксама закранулі тэму палітвязняў. І ён кажа, што таксама стаіць на такіх пазіцыях вось вольная Беларусь, што трэба вызваляць, трэба дамагацца вызвалення і гэтак далей. Ну і прагучалі такія словы, што ўсё ж таки у пераважнай, у асноўнай часткі дэмакратычных сілаў, там у офіса, у кабінета і нават у коордынацыйнай рады іншая павестка. Я кажу, ну ладно, давайте на іх не арыентавацца. Ёсць жа ж вось група канкрэтна, Кавалеўскі, Гарбунова, Хоміч, якія вось менавіта з такой павесткай вызвалення палітвязняў як мага вот хутчэй і любымі сродкамі ездзяць па свету. Долучайцеся. Ён кажа, ну вот мы вот думаем, что да.
надо неяк вот скантактавацца. Як былі нейкія размовы на гэтую тэму, як вы бачыце магчымасць супрацы, што да вашай групы ў паездцы умоўна далучаецца Зенон Станіславович? Такіх размоваў не было на сённяшні дзень, прынамсі у мяне, я не буду казаць за Ольгу і Тацяну, але тут я адзначу, што ёсць такое адчуванне, што насамрэч гэта разуменне, што трэба прыярытызаваць вызваленне палітычных зняволеных і карыстацца патрэбным момантам, што яно насамрэч становіцца мейнстрымам, што гэтае разуменне таго, што прайшло ўжо 4 гады і 5 пайшоў, а людзі дагэтуль знаходзяцца ў турмах і сітуацыя нейкім чынам не змяняецца, што яно не, што палітычныя структуры, якія на сённяшні дзень дзейнічаюць, офіс Светланы Ціхановскай, пераходны кабінет, Коордынацыйная рада, што ўсё ж такі іх пазіцыя, так, яна вельмі выразная, яна традыцыйная, можна зараз сказаць, што яны карыстаюцца тымі падыходамі, якія былі сфармаваныя ўжо досыць давно, што на сённяшні дзень яна адна з пазіцый. Гэта не асноўная пазіцыя. Мейнстрымам становіцца менавіта тое, што змагацца за вызваленне людзей трэба на практыцы, а не толькі дэкларатыўна. Ну, ось, дарэчы, калі вот казаць пра тое, што трэба даносіць голас і бачанне беларусаў на тое, што адбываецца ў Беларусі, я хацеў бы звярнуць яшчэ раз увагу ўсіх нашых слухачоў і гледачоў на такую эстафету салідарнасці пад назвай «Галасы праз межы», якая стартавала не так даўно, і яна ставіць за мэту менавіта расказаць замежнікам пра тое, якая яна Беларусь, як мы яе бачым, што яна на наш погляд сябе ўяўляе. Ну і апроч таго, праект складаецца з канцэртаў, выставаў, спектакляў, лекцый і іншых мерапрыемстваў, падчас якіх удзельнікі расказваюць пра сапраўдную Беларусь, ну і яшчэ і збіраюць пэўныя грошы для дапамогі палітычным вязням. Так што, калі ласачка, я папрашу даць спасылачку, можна зайсці, паглядзець, паслухаць. Там ёсць выдатнае шыкоўнае відэа. Дарэчы, у ім нават Светлана Ціхановская ўзяла удзел і сваё бачанне Беларусі таксама агучвае. Так што, калі ласка, зайдзіце, можа быць, далучыцеся. Ну і завяршаючыся, вынік гэтай паездкі. Як вы ацэньваеце? Ну, найперш, гэтая паездка была такі тур па 4 краінах. Ён быў толькі першым нашым заходам. Это першая наша спроба супольна дзейнічаць, працаваць разам. І тут я хочу толькі падзякаваць Тацяне і Вользе за вельмі такую вельмі карысную і вельмі прадуктыўную працу разам. Сапраўды гэта вельмі важна, калі мы так падтрымліваем адзін аднаго, калі ў нас атрымліваецца настолькі эфектыўна ўзаемадзейнічаць з нашымі партнёрамі з таго боку. У нас былі дзесяткі сустрэч у Аўстрыі, у Берліне, у Злучаных Штатах, у Нью-Йорку і ў Вашынгтоне, у Парыжы на вельмі годным узроўні і з дарадцамі прэзідэнтаў і прэм'ер-міністраў і з замежных спраў, міністэрства замежных спраў і ў парламентах, і з аналітычнай супольнасцю, з медыа. Для нас было важна давесці гэтую пазіцыю пра тое, што зараз, менавіта зараз той самы час, калі трэба дзейнічаць. Нам было важна пачуць водгук ад нашых партнёраў, якія ацанілі той падыход, які мы прапанавалі. Былі абмеркаванні практычных шагоў, дзеянняў, якія могуць садзейнічаць гэтаму працэсу як на двухбаковым узроўні, так і ў рамках міждзяржаўных аб'яднанняў, як Еўрапейскі звяз ці ў міжнародных арганізацыях. Зараз мы не можам казаць пра тое, якія гэта былі дамоўленасці, якія могуць быць дзеянні, якія могуць быць крокі на гэтым напрамку. Ну, але на гэтым праца не спыняецца, і зараз мы рыхтуем новыя такія дзеянні, сустрэчы у іншых краінах, дзе мы будзем працягваць даводзіць гэтую інфармацыю. Зараз той самы час, калі мы павінны працаваць вельмі канцэнтравана, не губляючы ніводнага дня, бо тое акно, якое мы сёння бачым, гэты кантэкст, ён вельмі спрыяльны і трэба ім карыстацца. Мы не ведаем, што адбудзецца пасля 26 студзеня, таму зараз самы час дзейнічаць. Ну і добра, давайте, можа быць, да іншую тэму. Адно только хацелася ўдакладніць. Можа быць, вы ўжо гэтую сваю пазіцыю агучвалі
Я думаю, что информация про гэтыя ваши поездки яна была и у СМИ, она была и у ваших социальных сетках, не только у ваших, может быть там таксама, я маю на увазе у Беларусі, дзесьці там пачулі, может быть ёсць які-нибудь, я не ведаю, сігнал адтуль там, як яны рэагуюць на вашу ініцыятыву, может быть, ну там не тое, что там кто-то позвонил и сказал, что так нормально, давайте вот до нечага дойдем, может быть там які-нибудь такі намек, там подмаргивание, смайлик какие-нибудь Виктор Лукашенко вам отправил. Виктор Лукашенко докладно ничего не отправлял, могу тут открыто признаться у гэтым, але конечно, у нас есть коммуникации с Беларусью, с разными людьми. Разом с тым я хочу означить, что решение про вызволение прымае сам Александр Лукашенко, люди, якія да гэта маюць датычнасць, і мы разумеем гэты працэс збольшага, як ён выглядае. На сённяшні дзень я не могу сказать, что у нас есть такое взаимодействие, что мы синхронизуемся, скажем так. Але нават у гэтых умовах, калі у нас няма вось гэтых механізмаў координации, синхронизации, узгаднення нейкіх дзеянняў, все ж таки мы адчуваем, что у наших силах таксама штосьці рабіць, ці штосьці казаць, ці не казаць, што будзе спрыяць гэтаму працэсу. Так, ну давайте першым перайдзем да іншай тэмы, просто каб не думалі наши гледачы, слухачы, што мы цалкам іх ігнаруем, таму нешта шмат пытанняў глядач пад нікам Максім накідаў, можа быць па кавалках. Першае такая два пытання узаемазвязаныя, тым больш што вы тэму вайны ва ўкраіне не адзін раз уже сёння уздымалі. Ці лічыце вы, што зараз самы небяспечны момант вайны паміж Расіяй і Украінай? Чаго чакаць Беларусі? Лукашенко адправіць в армію ва Украіну, а можа ў Сірыю? Конечно, зараз небяспечны момант, ніколі не было бяспечна у гэтай вайне за 2,5 гады і больш ужо, і так Беларусь заўсёды знаходзілася на краю гэтага працэса ў тым сэнсе, што туды можна зваліцца у гэтую прорву. Рэжым Лукашэнкі на сённяшні дзень актыўна падтрымлівае Расію у гэтай вайне усімі магчымымі сродкамі, і палітычна, і фінансава, і сваёй вытворчасцю, і на міжнароднай арэне, і ідэалагічна, куды не паглядзі, там паўсюль ёсць гэтая падтрымка. Гэта надзвычай шкодна для нашай краіны, для нашага грамадства, для нашых двухбаковых адносінаў з украінцамі, але таксама это супершкодна для нашай незалежнасці, для суверэнітэта, бо на сённяшні дзень Расія выкарыстоўвае Беларусь у сваіх інтарэсах. Мы просто інструмент у руках Крамля, які робіць з нас не просто інструмент, а зброю супраць наших еўрапейскіх суседзяў і найперш супраць Украіны. Я не думаю, што ёсць зараз той самы момант, калі мы можам сказаць, все мінавала, што гэта сітуацыя нас больш не закранае. Я думаю, што і сам Лукашенко разумее, што яго сітуацыя даволі складаная. Вось гэтыя штодзённыя залёты дронаў, шахедаў у паветраную прастору Беларусі, гэта даволі кепская прыкмета, таму што яна разбурае просто наратыў Лукашэнкі пра тое, што Беларусь з'яўляецца краінай свабоднай ад нейкіх канфліктаў. Мы па-за канфліктамі, нас гэта не тычыцца. Я ўжо не кажу пра тое, што ёсць вялікая рызыка таго, што гэтыя дроны могуць ўсё ж такі выбухнуць дзесьці, кагосьці нанесці нейкую шкоду ці маёмасці, ці людзям, і гэтыя рызыкі таксама прысутнічаюць. Таму сітуацыя даволі складаная. Мы бачым, што Расія працягвае ўцягваць Беларусь у гэтыя працэсы. Ёсць таксама і такія выразныя спробы падпарадкаваць Беларусь яшчэ больш на ваенна-палітычным узроўні. Зараз рыхтуецца пагадненне пра гарантыі бяспекі з боку Расіі на карысць Беларусі, але гэта фактычна усталёўвае ўжо ваенны пратэктарат Расіі над нашай краінай, размяшчэнне ядзернай зброі, якое азначае, што Беларусь можа стаць аб'ектам для удару ў адказ у выпадку выкарыстання гэтай зброі ў іншых месцах. Ну і в прынцыпе тое, што зараз Беларусь становіцца ўжо такім рэальным сатэлітам Расіі, пратэктаратам, гэта можа азначаць, што Беларусь можа становіцца часткай ваеннага планавання для краін НАТО на той выпадак, калі Расія пачне агрэсію супраць тых краін.
Ну ось здарылася то, чаго я ў прынцыпе і чакаў. Вас ужо назвалі адбелівацелем рэжыма. Я кажу тут выключна про тое, што мы можам і павінны зрабіць дзеля таго, каб вызваляць людзей. Можна інтэрпрэтаваць розныя словы і розныя рашэнні і дзеянні по-рознаму. Калі мы кажам пра эфект санкцый супраць рэжыма, мы таксама не можам забываць і пра эфект санкцый для людзей. То бок, калі мы гаворым про ўвядзенне санкцый, ніхто не кажа про тое, што санкцыі ўводзяцца супраць беларускага народа. Кажется заўсёды, што санкцыі ўводзяцца супраць рэжыма Лукашэнкі, яго здольнасці, напрыклад, там праводзіць рэпрэсіі ці дапамагаць Расіі ў гэтай вайне. Але такім чынам можна развернуць гэтую сітуацыю і казаць, што выступаюць палітычныя структуры за тое, каб уводзіць санкцыі супраць беларускага народа. Гэта ж не так, і мы гэта разумеем. Гэтаксама і нашая дзейнасць, яна накіравана выключна на тое, каб выканаць наше уласнае абяцанне вызваляць людзей з турмаў. У нас ёсць інструменты, у нас ёсць магчымасці дзеля гэтага вызвалення. Мы павінны імі карыстацца, не адкладаючы до таго моманту, калі людзі памруць. Таму што новыя смерці, новыя разбураныя жыцці, лёсы і здароўе людзей, гэта таксама наша адказнасць. І мы павінны таксама адказваць на пытанні. Калі вы маглі зрабіць вось гэта, чаму вы гэта не зрабілі? Чаму вы дапусцілі, што яшчэ людзі паміраюць у турмах і не выходзяць на волю? Тер Фокін, я так разумею, наш глядач з Украіны, ці прынамсі піша па-украінску. Давайте честно, я не буду па-украінску, каб не прачытаю так, як правільна, перакладу адразу на беларускую. Давайте шчыра, гэта імітацыя дзейнасці безліч праваабарончых арганізацый, якія займаюцца тым самым, навошта фінансаваць яшчэ і гэтую структуру вас. Найперш я скажу, што у пытанні палітзняволеных сапраўды дзейнічаюць вельмі шмат арганізацый. Але тут два такіх вельмі выразных накірунка. Першы накірунак – гэта падтрымка палітычных зняволеных. Другі – гэта вызваленне людзей, якія зараз знаходзяцца ў турмах. По першым кірунку, по падтрымцы, працуюць 54 ініцыятывы. Усе яны робяць вельмі важную працу. Усе яны прыносяць пэўную карысць. Але іх 54. Тых ініцыятыў, якія працуюць над вызваленнем, это адзінкі, это фактычна некаторыя структуры, гэта актывісты, гэта індывідуальныя ініцыятывы, якія працуюць, але іх значна менш. І я б тут не ставіў увогуле пытанне пра фінансаванне, пакуль што у нас пра гэта гаворка не вялася, і мне здаецца, што это пытанне павінна клапаціць усіх беларусаў. Калі мы ведаем, што тыя людзі, якія побач з намі выходзілі на пратэсты, выказвалі сваю пазіцыю па вайне супраць Украіны, якія зараз незаслужана знаходзяцца ў турмах, то это павінна быць задачай для ўсіх беларусаў дамагацца ўсімі магчымымі сродкамі іх вызвалення. Як зняццё санкцый з рэжыма Лукашэнкі дапаможа перамагчы рэжым Лукашэнкі? Па-першае, это зараз мы, калі кажам пра санкцыі, мы гаворым не пра перамогу над рэжымам Лукашэнкі, і ўвогуле мы так зараз пытанне не ставім. Мы гаворым пра вызваленне людзей. І звяржэнне рэжыма Лукашэнкі, зноў жа, не было задачай 2020 года. Задача 2020 года было правядзенне вольных выбараў, дзеля чаго павінен быць запушчаны дыялог паміж грамадствам і дзяржавай, каб выйсці на нейкія шляхі для вырашэння нашага крызісу. Санкцыі на сённяшні дзень уведзеныя у 4 выпадках. Гэта правы чалавека, парушэнне правоў чалавека, гэта захоп самалёта, гэта міграцыйны крызіс і гэта вайна. Мы гаворым пра тыя санкцыі, якія былі ўведзены ў сувязі з парушэннямі правоў чалавека ў Беларусі. Санкцыі за міграцыйны крызіс быць знятыя не могуць на сённяшні дзень, бо гэты крызіс працягваецца. Па захопу самалёта таксама я не бачу перадумоў для гэтага, таму што Лукашенко адмаўляецца прызнаваць сваю адказнасць і адмаўляецца рабіць нейкія крокі па вырашэнню тых сістэмных праблем, якія прывялі да захопу самалёта. Вайна працягваецца, таму гэтыя санкцыі таксама не могуць быць знятыя да таго моманту, пакуль не будзе заключена
заключена перамір'е ці ўвогуле мірная дамова. Можна казаць толькі пра адзін сегмент гэтага санкцыйнага рэжыму, і тут таксама могуць быць варыяцыі. Это не абавязкова зняцце санкцый цалкам, гэта можа быць і прыпыненне санкцый. Напрыклад, мы разумеем, што нельга адмаўляцца ад інструментаў уздзеяння на сітуацыю Беларусі ва ўмовах, калі працягваюцца рэпрэсіі. Ніхто не адмовіцца ад таго, каб зняць санкцыі цалкам у тых умовах, калі людзей працягваюць арыштоўваць. Ну вось нарэшце прыйшоў вожык патрыёт і накідаў таксама, дарэчы, вельмі цікавых пытанняў. Наколькі партнёры цяпер лічаць рэальным еўраатлантычны вектар Беларусі? Бо апошнім часам у соцсетках, дарэчы, раю подписаться на социальные сетки агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, каб вот як вожык потым рабіць свае высновы. Ён піша: у соцсетках агенцыі выключна сустрэчы па напрамку палітвязняў. Гэты напрамак больш рэалістычны? На сённяшні дзень гэты напрамак самы тэрміновы, я б сказаў, бо зноў жа праблема палітычных зняволеных нікуды не сыходзіць, людзі паміраюць, людзі застаюцца ў турмах на вельмі працяглыя тэрміны, шмат людзей знаходзіцца ў рэжыме інкамунікада, то бок без сувязі з знешнім светам, і гэтае пытанне насамрэч яно наўпрост завязана і на знешні палітычны парадак дня, і на ўнутрыпалітычны парадак дня таксама. Бо я магу так сказаць, это маё назіранне такое асабістае, але тое, што палітычным структурам не атрымлівалася вызваляць людзей на працягу 4 гадоў, таксама негатыўна ўздзейнічала на сам стан дэмакратычнага руху. Бо мы бачылі вельмі шмат размоў, вельмі шмат дэбатаў, абмеркаванняў і часам нават такіх даволі вострых на тэму таго, што важней змагацца з рэжымам ці вызваляць людзей. І гэта таксама пытанне, якое мае вельмі выразныя этычныя прыкметы. На сённяшні дзень гэта тэрміновая задача, тым не менш моя праца па пытаннях еўраатлантычнага супрацоўніцтва, яна застаецца актуальнай, і насамрэч на сустрэчах у розных МЗСах ці офісах прэзідэнтаў мы закранаем таксама і гэтыя тэмы. Закранаем тое, куды Беларусь хацела б прыйсці, што сёння можна было б зрабіць дзеля захавання незалежнасці Беларусі, дзеля таго, каб развіваць нашы адносіны з еўраатлантычнымі структурамі. На гэтым напрамку я працую ад пачатку гэтага года, калі вяліся перамовы са штаб-кватэрай НАТО про тое, каб запусціць палітычны дыялог з дэмакратычнымі сіламі. Гэтая праца на сённяшні дзень працягваецца і плануюцца новыя дзеянні, будуць і новыя паведамленні пра тое, што робіцца на гэтым напрамку. Так, былі яшчэ тут шмат таких цікавых пытанняў. У нас, правда, не так шмат часу, але добра. Якім чынам вядзецца праца па еўраатлантычным напрамку? Ці просяць партнёры нейкую інфармацыю для разумення сітуацыі? Пытаецца ізноў ж таки вожык патрыёт, на што ізноў ж таки Тер Фокін піша: беларусы не робяць геапалітычны выбар, це ўсё выключна проці Лукашенка. Беларусы яшчэ не вызначыліся за сваім майбутным будучым сэнсе. Згодныя? Я пагаджуся насамрэч вось з апошнім каментаром, што беларусы да гэтага часу не рабілі ніякага геапалітычнага выбару. У 23-м годзе была заява палітычных, ці 22-м годзе, гэта ўжо, здаецца так, была заява палітычных сіл пра тое, што Беларусь ставіць сабе за мэту далучэння да еўрапейскага звязу. І ад таго часу, скажем так, было шмат сказана на гэтую тэму, не так шмат было зроблена. Але мы, конечно, разумеем, што на сённяшні дзень немагчыма казаць пра далучэнне Беларусі да еўрапейскага звязу, але мы можам толькі казаць пра стварэнне пэўных умоваў, пра наладжванне сувязяў, пра наладжванне разумення ўзаемнага таго, што такое Беларусь і чаму важна для Беларусі далучацца да еўрапейскай сям'і. Але, канешне, рашэнне пра тое, ці хацела б Беларусь быць часткай еўрапейскай сям'і, як у еўрапейскім звязе, могуць прымаць толькі беларусы. Павінна быць, у Беларусі павінны прайсці выбары, якія абяруць уладу, якая прадстаўляе інтарэсы людзей, якія базуе сваю палітыку
на нацыянальных інтарэсах, магчыма, павінен прайсці рэферэндум беларусаў, якія могуць выказацца на гэтую тэму. Я не лічу, што мы можам паўтараць тыя самыя падыходы, тыя самыя лекалы, якія выкарыстоўваліся сённяшняй уладай у Беларусі, калі яны кажуць: все, мы збліжаемся з Расіяй, у нас інтэграцыя, мы заключаем пагадненні. Беларусы просто не маюць нават права слова выказацца супраць. Калі ты выказваешься супраць, то ты ідзеш в турму, ці там твоё жыццё разбуранае. Трэба адмаўляцца ад гэта. І калі ўжо нам весці такую сур'ёзную размову пра геапалітычны выбар, то грамадства павінна разумець, пра што вядзецца, і павінна мець магчымасць выказвацца на гэты конт. Ну вось атрымліваецца, робіць сваю снову з пачутага ад вас Вожык Патрыёт. Прыязджае Ціхановская і кажа пра неабходнасць санкцыяў, а потым Валер прыязджае і робіць прапанову здымаць санкцыі. Не будзе так, што потым заходнія палітыкі скажуць: мы не бачым адзінай стратэгіі ў беларускіх дэмсіл. Заходнія палітыкі будуць заўсёды кіравацца сваімі нацыянальнымі інтарэсамі у тым, як яны прымаюць рашэнні. Я сёння кажу пра тое, што ёсць акно магчымасцяў, якім мы павінны скарыстацца. Ёсць маральны абавязак беларусаў, палітычных структур у тым ліку, дзеля таго, каб скарыстацца наяўнымі інструментамі, каб вызваляць людзей. Якім чынам будзе Святлана Ціхановская выбудоўваць сваю стратэгію у новых гэтых умовах? Я спадзяюся, што там адэкватна ацэньваюць кантэкст таго, што адбываецца, разумеюць гэтую магчымасць і будуць карыстацца гэтай магчымасцю, каб вызваляць людзей, каб словы пра прыярытэтнасць вызвалення людзей, яны насамрэч набылі практычны бок. Мне падабаюцца нашы гледачы і слухачы, якіх, дарэчы, на дадзены момант амаль 1400 чалавек. Калі яны не толькі слухаюць, не толькі рэагуюць, рэфлексуюць, задаюць пытанні па тэме, але яшчэ і паміж сабой нейкія паспяваюць тэмы абмяркоўваць, звязаныя ці нават бывае не звязаныя з нашым эфірам. Вот Матахары рассказывая про тое, як яна сделала нервы вядучаму добрай раніцы Константину, як высветлілася сваімі настойлівымі пытаннямі да Кабанчука, які быў у іх в эфіры. Матахары і ўсе астатнія наши слухачы і гледачы. У панядзелак о 14 гадзіне по Варшаве, а 16 по Мінску у студыі Еўрарадыё, адпаведна в эфіры Еўрарадыё, будзе камандзір полка Кастуся Каліновскага Павел дядька Шурмей. Калі ласка, прыходзьце, задавайце свае пытанні. Ну а мы працягваем размову з кіраўніком агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валерыем Кавалеўскім. Заходзьце на сацыяльныя сеткі, подписывайтеся агентства. Як гэта вот зрабіў Вожык Патрыёт, ніхто з агентства так і не прыйшоў до нас у каментары. Я думаю, хлопцы, дзяўчаты, вернецца начальнік са студыі з эфіра Еўрарадыё, дасць вам усім на арэхі, можа быць. Давайте на іншую тэму. Сёння адбываецца АДКБ, вот это паседжанне у іх. Ну і там Лукашенко не стрымаўся з нагоды Арменіі, якая адмовілася браць удзел у гэтым пасяджэнні. Тут зараз пагляджу, ці у мяне под рукой, не под рукой цытата яго, але ну, как бы не спадабалася гэта яго. Як вы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? Маю на ўвазе АДКБ. Ёсць у яго будучыня? І ці ёсць магчымасць у Арменіі сапраўды саскачыць з гэтай структуры? Ну, найперш з другого пытання, я думаю, што не так проста вырвацца з гэтых абдымкаў расійскіх, ну, якія выразна маюць такую прыроду імперыялістычную, трымаць усіх пад сваім кантролем і не даваць магчымасці для суверэннага выбару свайго шляху развіцця. Будзе складана Арменіі з гэта вырвацца, тым больш, што і працэсы ў іх рэгіёне не вельмі простыя. Суседзі, якія там прысутнічаюць, Азербайджан, які вельмі аўтарытарны, Грузія, якая зараз у складаным становішчы таксама датычна сваіх геапалітычнага выбару, хаця яны не адмовіліся насамрэч ад таго, каб далучацца да еўрапейскага звязу, ну, але сам кантэкст для іх вельмі непросты. І тым не менш, аддаю належна іх прынцыповай пазіцыі адмаўляцца ад удзелу ў дзейнасці АДКБ. Арганізацыя, якая не прыйшла на дапамогу тады, калі армянам яна была патрэбная. Магчыма, гэта, в прынцыпе, для Арменіі гэтая падзея
падзеі настолькі, наколькі яны трагічныя, з іншага боку яны вызваляюць краіну ад нейкіх фантомных, ад нейкіх ілюзій, фантомаў датычна таго там тэрытарыяльнай цэласнасці, там што ім прыналежыць, што ім не прыналежыць. І я чуў неаднойчы такое меркаванне, што насамрэч гэта было тормазам. Нагорны Карабах быў тормазам для развіцця Арменіі і палітычнага, і эканамічнага развіцця, і развіцця адносінаў з іншымі суседзямі. Мне здаецца, што зараз Арменія можа атрымаць новы нейкі імпульс у сваім нацыянальным развіцці. Калі казаць пра саму арганізацыю АДКБ, то, конечно, акрамя Расіі і, магчыма, Лукашэнкі, які прадстаўляе там Беларусь, усе іншыя з'яўляюцца такімі невольнымі ўдзельнікамі. Хутчэй, яны б лепш былі б у іншым месцы. Бо на сённяшні дзень дыханне, рука, такія абдымкі Расіі, яны вельмі небяспечныя. За гэтым вельмі шмат што можа стаяць. Расія зараз у зусім іншай настроі, у зусім іншай парадыгме працуе. Яна дзейнічае як такая вельмі агрэсіўная дзяржава, сіла, якая хоча разабрацца з усімі, хто супраць яе, хто не на яе баку. Небяспечнае месца, небяспечны час для ўсіх суседзяў Расіі. Я думаю, што гэта адчуваюць і цэнтральна-азіяцкія краіны у тым ліку. Ну і на завяршэнне вернемся все ж таки да Украіны, да вайны ва Украіне, дакладней, чаго чакаць, якое можа быць месца Беларусі і беларусаў ва ўсёй гэтай сітуацыі. Тут два моманта хацелася б как бы аб'яднаць у адно. Першае, вось Максім той же самы задае пытанне: ці ёсць прыкметы, што Захад пусціць Лукашэнку да стала перамоваў, і ці ёсць надзея, што там наадварот будуць удзельнічаць дэмсілы. Ну і калі мы кажам пра перамовы, зараз накаляюць абстаноўку ўсімі сродкамі. Там я не кажу там про Курск і про тое, што адбываецца на фронте, маю на увазе на рэальным, на зямлі, але той же самы удар гэтым арэшнікам, быў ён той арэшнік там, ці это нейкая там такая балістычная ракета без ядерной зброі, пастаянна новыя накал ужыць ядерную зброю. Зараз выступ прадстаўніка МЗС России про тое, что ЗША у адказ на тое, что далі дазвол Украіне біць по тэрыторыі России, мы павінны зрабіць так, каб яны там дрыжыкі іх хапілі, гэтыя ЗША, за тое, что вот яны так зрабілі. То есть такое адчуванне, что ўсё гэта накануне, может быть, нават пачатку перамоваў. Ці не, ці я памыляюся, як вам бачыцца, ну і месца чыё і як? Я пачну з месца Беларусі за гэтым сталом перамоваў. Канешне, вельмі цяжка уявіць сабе, каб заходнія партнёры ці сама Украіна пагадзіліся на удзел Лукашэнкі наўпрост у гэтых перамоваў. І тут я магу сказаць, што ён сам не дапамагае свайму гэтаму кейсу, сам не дапамагае свайму гэту запыту пра тое, што менавіта ён павінен быць на гэтых перамовах. Калі ён выказваўся ў Казані на гэтую тэму, на тэму пачатку вайны, ну, ён фактычна адмаўляў рэальнасць, адмаўляў факты, якія усім вядомыя, што менавіта з тэрыторыі Беларусі, з яго згоды, ці можа з яго неведання, але это таксама кепскі прыкмета, што ён не ведае, што ў яго адбываецца на яго тэрыторыі, але менавіта з тэрыторыі Беларусі пачалася вайна, і менавіта супраць Кіева быў галоўны удар, і менавіта на гэта быў разлік, што за некалькі дзён будзе захоплена сталіца Украіны, і гэта можна было зрабіць толькі з нашай тэрыторыі. І калі ён адмаўляе базавыя факты, то, ну, в прынцыпе, можна казаць, як дапускаць такого чалавека да перамоў, з якім трэба яшчэ паспрачацца пра тое, як пачынаўся увесь гэты канфлікт. Мне таксама цяжка будзе ўявіць, каб палітычныя структуры яны атрымалі магчымасць удзелу у гэтых перамовах, бо ўсё ж такі гэта будуць міждзяржаўная перамова. Гэта не экспертныя перамовы, не грамадзянскай супольнасці. Гэта менавіта дзяржавы павінны весці гэты працэс. Але гэта не азначае, што няма магчымасці давесці інфармацыю пра інтарэсы Беларусі, нацыянальныя інтарэсы нашай краіны, дзеля таго, каб яны ўлічваліся падчас гэтых перамоваў. Ну, напрыклад, я скажу такіх два базавых, магчыма, з таго спісу, які можна было б прапанаваць для гэта вывод расійскіх войскаў з тэрыторыі Беларусі, гэта вывод ядзернай зброі з тэрыторыі Беларусі. Можна таксама казаць пра вяртанне ваеннапалонных менавіта ў Украіну, якія ваявалі на баку Украіны. Але калі мы зыходзім з таго, што мірная дамова павінна
замацаваць мір і павінна выключыць магчымасць паўтарэння гэтай сітуацыі, паўтарэння расійскай агрэсіі супраць Украіны, то трэба выводзіць Беларусь з гэтай формулы. Нельга дапускаць таго, каб Беларусь заставалася пад такім моцным кантролем Расіі, ваенным кантролем, і каб яна была зноў выкарыстаная супраць Украіны ці супраць іншых еўрапейскіх суседзяў Беларусі. Таму гэтыя нацыянальныя інтарэсы можна даводзіць да нашых партнёраў, это тая праца, якую таксама раблю. Дякую вялікі. Ну што ж, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. 55 хвілінаў і так затрымаў я, з'еў часу у Валерыя Кавалеўскага. Тым не менш, праз 2 тыдні мы сустрэнемся ізноўку. Я нагадаю, што раз на 2 тыдні рэгулярна са спадаром Валерам мы ладзім наши эфіры, дзе абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ўсё ж такі меркаванне і бачанне экс-дыпламата вельмі важнае. Таму подписывайтеся на сацыяльныя сеткі агентства Еўраатлантычнага супрацоўніцтва, кіраўніком якого з'яўляецца Валерый Кавалеўскі. Ну і не забывайте про YouTube канал Еўрарады. Ставьте лайки, подписывайтеся, задавайте свои пытанні. Мы працягваем наши стрымы. У нас на чарзе чарговы выдатны і цікавы гость. Жыве Беларусь. Жыве вечна.